Што такое палітыка разнастайнасці і інклюзіі? Палітыка разнастайнасці і інклюзіі – гэта дакумент, які дапамагае арганізацыі кіраваць разнастайнасцю і забяспечвае ўключанасць сацыяльных груп у яе дзейнасць. Як правіла, палітыка ўключае апісанне прыхільнасці да каштоўнасцяў разнастайнасці і інклюзіі, ключавыя праблемы арганізацыі ў дадзенай сферы, план неабходных зменаў, план маніторынгу і ацэнкі. Першы крок для распрацоўкі палітыкі – аўдыт інклюзіўнасці арганізацыі і яе дзейнасці адносна асноўных аспектаў разнастайнасці. Аўдыт дапаможа вызначыць асноўныя праблемы і паставіць ключавыя пытанні. Затым ідзе этап пошуку варыянтаў рашэнняў для выяўленых праблем і распрацоўка плану дзеянняў па ўкараненні неабходных зменаў. Для паспяховай распрацоўкі палітыкі важна вызначыць ключавыя каштоўнасці арганізацыі, якія адлюстроўваюць разнастайнасць і інклюзію. Пераканайцеся, што ўсе ў арганізацыі ведаюць і разумеюць гэтыя каштоўнасці і могуць дзейнічаць згодна з імі. Прадумайце метады трансляцыі каштоўнасцяў як унутры арганізацыі, так і звонку. Напрыклад, паклапаціцеся аб забеспячэнні разнастайнасці і інклюзіі ўнутры вашай арганізацыі. Забяспечце адукацыю, падтрымку і ментарства для каманды. Інтэгруйце інклюзіўны падыход у працу з мэтавымі групамі. Інфармуйце супольнасць пра вашы дасягненні ў гэтай сферы і распаўсюджвайце лепшыя практыкі. З дапамогай палітыкі разнастайнасці і інклюзіі вы забяспечыце роўныя магчымасці для розных сацыяльных груп, і мы будзем жыць у больш інклюзіўным грамадстве.